Усім прывітанне, пачынаем эфірны дзень на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікова, а ў нашай студыі госць сёння Александр Кнарович. Вітаю, Александр. Дзень добры ваш, дзень добры паважаныя гледачы. Я заўжды нагадаю, што калі вы нейкі пакінеце невялікі ці вялікі донат для Еўрарадыё, то мы абавязкова адкажам на вашыя любыя, у тым ліку незручныя пытанні. Гэта праўда, таму сябры, актывізуйцеся, калі ласка. Ну, а мы пачынаем. Александр, давайте крыху зменім гэты фарматик, так? Бо звычайна мы размаўлялі пра тое на пачатку, што на вашым канале робіцца, але на вашым канале выйшаў учора чарговы разбор ці чарговая праграма пра Александра Машэнскага. І вы кажаце, што пра гэта вы ўжо пагаварылі, таму можна гаварыць пра нешта іншае, так? Ну, у гэтай студыі мы ўжо шмат размаўлялі пра Машэнскага, таму я, канешне, зрабіў выданне, калі вам цікава, канешне, зайдзіце на канал, паглядзіце, але для мяне асноўнае было ўсё ж такі, ведаеце, паслухаць маіх каментатараў, паслухаць маіх гледачоў, таму што, ну, столькі крытыкі было ў бок маего стаўлення да гэтай сітуацыі, што вы яму адвакатуеце. Ну, яму не патрэбна мая адвакацыя, але я яму адвакатую. Было шмат крытыкі, таму мне было цікава паразважаць з гледачамі, як яны самі ставяцца. То бок я даў усю фактуру, якая была у гэтым відэа, і прапанаваў падумаць самім. І чытаючы там уже больш за 150 каментароў, дзякую вам, што каментуеце, я бачу, як вось так 50 на 50. То бок адны лічаць, што ён не гаманец, а іншыя, што гаманец. Не тое, што гаманец, не гаманец, адны лічаць, што тое, што ён павінен быць пад санкцыямі, тое, што ён з'яўляецца часткай сістэмы Лукашэнка і павінен адказваць цалкам за ўсю сістэму, а іншыя ставяцца да таго, што не так. Няма падставаў для такіх жорсткіх санкцыяў і ўвогуле, што вялікая кампанія, якую ён пабудаваў, якая, ну, галоўна ведаць, што калі вы заходзіце да краму ў Беларусі, вас ніхто не гоніць пугу і купляць менавіта Савушкін прадукты Санта-Брэмар, але чамусьці гэта найбуйнейшая кампанія ў Беларусі і трэця ў Расіі. І вось аб гэтым былі разважання, і вось стаўленне да яго 50 на 50. Ну, для гэтага я і зрабіў гэтае выданне. Дарэчы, раз ужо мы санкцыі закранулі, хоць і да Машэнскага, вось гэтыя санкцыі, якія пачалі дзейнічаць супраць Беларусі, так, супраць банкаў, 18-й пакет. Як вы лічыце, наколькі яны дзейныя і як яны там адаб'юцца ці не адаб'юцца на саміх беларусах, грамадзянах краіны? Ну, ведаеце, калі я чую наступны раз жорсткі пакет санкцый, і вось і у некаторых СМІ, у некаторых блогераў гэта падаецца праз такую вялікую навіну, я не разумею, чым навіна. Таму што так мы можам разважаць пра тое, як паўплывае вось гэтая столь цаны на нафту для Расіі. Вось гэта сур'ёзнае пытанне, аб гэтым трэба разважаць. А санкцыі дадатковыя на 6 і 7 беларускіх банкаў, ну так у нас 4, здаецца. Ну 4 там беларускія, яшчэ 3 такія дочкі, дзякуй, Маша, дочкі расійскіх банкаў, там увогуле каля 7 банкаў ўсё ж такі, у нас цалкам банкаўская сістэма 21 банк. У нас ёсць, ну, прыкладна 30% нашай банкаўскай сістэмы, гэта Беларусьбанк. І ж у нас ёсць некалькі банкаў, праз якія сёння і большую частку для насельніцтва і ажыццяўляюцца гэтыя плацяжы. Ну, гэта не сакрэт, што Прыорбанк не знаходзіцца пад санкцыямі. Прыорбанк атрымлівае і пераводзіць грошы ў Еўропу, і яго ніхто не кранае. Таму гэта санкцыі, яны, па-першае, не несуць ніякага такого вялікага ўплыву на эканоміку Беларусі, а па-другое, не пагражаюць тым беларусам, якія маюць магчымасць прыйсці ў Беларусьбанк беларускі, адкрыць рахункі, адкрыць для сябе картачкі, карыстацца імі. Таму для мяне гэта, ну так, наступны пакет санкцыяў, так, как бы падоўжваецца ціск, так, зноў гэта чырвоная картка для рэжыма і нічога болей. Я бы не разглядаў іх уплыў як нешта такое вырашальнае ці істотнае. Гэта такая штодзённая праца. Магчыма, будзе 28, 38 пакет санкцыяў, калі не спыніцца рэпрэсіі і вайна. Ну, тут, канешне, так сабе перспектывы, пакуль. Ну, а можам ли мы, ведаеце, ці можа не быць санкцыяў? Не быць санкцыяў не можа, таму што падоўжваецца ўсё, што ёсць.
все, што зараз адбываецца, і вайна, і рэпрэсіі, ўсё ж как бы рухаецца наперад. Таму санкцыю не можа не быць. Санкцыя – гэта якраз чырвоная картка для рэжыма о том, што ты робіш не тое. Ці могуць быць санкцыі, якія паплываюць на эканоміку Беларусі так, што яна рухне? Не, іх быць не можа. Зараз значна большы ўплываў аказвае тое, што адбываецца ў Расіі. У Расіі катастрофа адбываецца. І... Вы маеце на ўвазе эканоміку? Так, эканоміку, канешне. Мы бачым, як сёння, учора былі размовы аб тым, што на 30% меней, напрыклад, закладзена новых дамоў в Расіі. Мы бачым, што адбываецца на рынку цяжкавікоў. І гэта ўсё прыкметы будучага крызіса, таму што калі гэта ўсё-такі ведаеце, што такое пабудаваць дом. Гэта працэс на 2-3 гады. Гэта азначае, што праз 1,5 гады ў тебя будзе падзенне будаўніцтва на гэтыя самыя 30%. Што значыць, што ты не купіў наступны цяжкавік? Гэта азначае, што праз некаторы час у тебя будзе падзенне. І ввогуле зараз уже паказнікі, самыя паказнікі эканомікі ніжэйшыя за беларускую, а ў Беларусі ўсё вельмі недобра. Таму я бы казаў, што зараз значна большы ўплыў, і мы павінны сачыць за паказнікамі менавіта эканомікі Расіі, а не сачыць за тым, якія наступныя санкцыі вводзіць Еўразвез. Дарэчы, там Турчын, здаецца, днямі сустракаўся з Машусціным, і яны гаварылі пра тое, што ўжо у 90% разлікі паміж краінамі ідуць у нацыянальных валютах. І яшчэ што там мяне такога зачапіла, што яны ўспрымаюць прадукцыю адной краіны і другой краіны як агульную прадукцыю. Вось што гэта азначае? Гэта кепска? Па-першае, вось гэтыя разлікі в валюце, такой ці расійскім рублі, напэўна, ці беларускім рублі, а не ў еўра ці ў доларах, як гэта выглядае? Гэта ўвогуле не ўплывае, таму што у нас, таваразварот паміж краінамі амаль роўны. У нас там невялічкі ці плюс, ці мінус паміж краінамі. І гэта азначае, што сёння я тебе аддаў $100, а заўтра ты мне за мою прадукцыю $100. $100 засталіся аднымі тымі ж. І таксама гэта можа быць паперка ў 100 рублёў. Таму гэта ведаеце, невялікі удар па банкавай сістэме, па ФРСу ў ЗША. Ніякі удар. Яны не адчуюць хвалю ад гэтых лічбаў увогуле ніяк. Не звярнуць увагу. Гэта першае. Другое, ведаеце, калі ў нас будзе цана на газ, ці цана на нафту усталёўваецца ў расійскіх рублях, тады мы аб гэтым маглі б паразмаўляць. Але калі яны пачалі гэта рабіць і упаў вельмі тады, памятаю, расійскі рубель, яны хуценька адышлі ад гэтай практыкі і пачалі рабіць такія дзіўныя формулы. Таму вось гэты пераход на валюты мясцовыя ввогуле не каштуе гэтай увагі, якую мы яму надаем. Што ж датычыцца гэта наша агульная прадукцыя, паспрабуйце прадаць камазы ў Беларусі. Паспрабуйце прадаць расійскія камбайны ў Беларусі. І давайте паразмаўляем, якой у нас саюз, якая у нас гэта агульная прадукцыя. Так ужо ж і мазы ніхто не набывае, здаецца, там у Расіі амаль што. Па рынкавых ўсё ж такі прычынах. А тут у нас у Беларусі зусім не рынкавыя прычыны. І гэта мы хутчэй выглядаем, як гэтая рыба праліпала, якая там беларуская эканоміка гэта 3%, а расійская у 30 разоў болей, чым беларуская. І мы выглядаем... Конечно, і Мішустін, і Пуцін скажуць такія падтрымліваючыя словы і так далей. Калі казаць шчыра, не адбылося ніякай інтэграцыі, не адбылося ніякай саюзнай дзяржавы. І, ведаеце, агульны бюджэт саюзнай дзяржавы 200 мільёнаў, меней за $200 мільёнаў, а агульны бюджэт Еўразвяза 180 ці 200 мільярдаў. То есть у 1000 разоў болей. Вось там інтэграцыя. А ў Беларусі гэта такія, ведаеце, гульні патрыотаў, я б сказаў, не болей за тое. Там яшчэ навіна, што Лукашенко папрасіў Пуціна зноў грошай. Сказаў, што дзіркі трэба закрываць у бюджэце, не хапае 4,5 мільярды рублёў, ці 1,6% ад ВУБ. Цыган прыйшоў на базар, гэта азначае. Прабачце, калі ласка, я гэта так не вельмі
інтэлігентна, але калі казаць все ж таки, ну як гэта выглядае, ці ведалі мы, што ў нас дзірка ў бюджэце? Ну, конечно, ведалі, яна запланаваная дзірка. Гэта 4,5 мільярда бюджэта, дэфіцыт ён быў запланаваны, калі планаваўся цалкам бюджэт. Гэта не з'яўляецца навіной. Ці вялікі ён, ці малы? 1,8% ад нашай эканомікі. Я нагадаю, што для таго, каб вступіць у еўразвяз, з гэтым паказнікам, без іншых, нас бы ўзялі ў еўразвяз. Таму што там усталёўвалася вось гэтая планка ці 2, ці 3%. То бок, шмат якія краіны еўразвяза гадамі жывуць вось такой з невялікай дзіркай у бюджэце, фінансуе ее праз пазыкі. Ці ўнутраныя пазыкі, ці знешнія пазыкі, ці праз іншыя крыніцы. Но сама па сябе гэтая дзірка не з'яўляецца праблемай. І был план, як мы яе перакрыем. Ну, нам, ведаеце, галоўны план наш у тым, Лукашенко у тым, што ён не будзе вяртаць пазыкі Расіі. Вось, ведаеце, галоўны план у тым, што мы ўзялі, там у нас зараз знешні доўг 18 мільярдаў, і з іх не 8 мільярдаў, з іх там 11 чымсьці, это менавіта доўг Расіі. Чаму? Таму што 8 мільярдаў гэта доўг паміж краінамі, але ёсць доўг яшчэ гэтаму банку, развіцця, ну, не памятаю, як гэта банк Еўразэс, але ў якім там на 80% Расіі. Гэта таксама доўг Расіі. Таму агульны доўг больш за 11 мільярдаў, і галоўны план не вяртаць гэтыя даўгі Расіі. Браць яшчэ і не вяртаць. Так. Таму, калі ён прыйшоў, зноў сказаў, слухай, у нас тут дзірка, падкінь грошай, ну, неблага было бы 2 мільярда, ну, не 2 мільярда, трохі меней за 2 мільярда долараў у наш бок. Я так разумею, ну, ведаеце, Пуцін зусім не пісьменны ў эканоміцы, ён нічога не паймае в эканоміцы, і таму ў яго ў галаве ўсё добра, а ўсе астатнія зараз расійскія эканамісты, дзяржаўныя эканамісты трымаюць абедзвюмі рукамі галаву, каб зразумець, што рабіць зараз з расійскай эканомікай. Таму я не думаю, што зараз гэта застанецца чымсьці іншым, акрамя размову. У Расіі самой вельмі дрэнна з грашыма. Таму, ну, чаму ж не папрасіць-то у наступны раз? Ну, ведаеце, у нас былі размовы, я трохі адыйду ў бок, у фракцыі на днях мы размаўлялі аб тым, што, ну, добра, а вось у нас Аліса Рыжышчэнка, новы прадстаўнік па эканоміцы. АПК, да. І так, і вось, ну, там падабаецца, не падабаецца, і ўвогуле было пытанне, а колькі грошай трэба на, каб Еўразвяз ці ЗША далі Беларусі, калі будзе там, ведаеце, некая перастройка, некая новая Беларусь, дэмакратыя, і колькі нам патрэбна дапамогі. Калі мы глядзім на лічбы, у нас эканоміка агулам зараз 70 мільярдаў долараў. Палова з невялікім гэта ўжо прыватная эканоміка, якую не трэба падтрымліваць, яна сама ідзе, у нее нармальныя здаровыя ногі, все з ей добра. І вось гэта на ўзроўні 70 мільярдаў, агульная запазычанасць дзяржавы, ну, дзярждоўг, 18 мільярдаў долараў. Гэта меней за 30%, гэта вельмі нешмат, гэта мала. Таму, калі б у нас былі нармальныя інстытуты, калі б был давер да беларускай дзяржавы з боку МВФ, з боку Еўразвяза, з боку іншых структур, то мы маглі бы рэфармаваць эканоміку і развіваць эканоміку не за кошт таго, што, ну, дайце нам і бедненькія беларусы, мы не бедненькія. Мы, вось, па лічбам мы маглі бы ўзяць 25 мільярдаў долараў. 25 мільярдаў долараў мы можам яшчэ павялічваць гэту запазычанасць да ўзроўня сярэдняй еўрапейскай краіны, і калі яна будзе не па тых коштах, па якім нам дае Расія, а не вось такія, а па нармальных сусветных коштах 3-4% гадавых, то мы будзем нармальна яе сплачваць і працаваць як нармальная краіна. Таму пытанне, якая дапамога павінна, ну, патрэбна Беларусі ў выпадку рэформ, ніякая дапамога не патрэбна. Нам патрэбны нармальныя крэдыты, і мы іх будзем нармальна абслугоўваць. Мы самі здаровыя, нармальныя людзі, беларусы. А не вось гэта тое, што зараз ходзіць па Расіі, кажа, дай мне яшчэ грошай. Таму вось так, но пра Алісу.
Пра Алісу. Навошта ўвогуле спатрэбілася такая пасада і ці азначае гэта, што у аб'яднаным пераходным кабінеце неяк так можа быць больш шчыльна займуцца пытаннямі нейкай уяўнай будучыні Беларусі, што мы будзем раней рабіць, калі адкрыцца тое самае акно магчымасцяў. Хацелася б на гэта спадзявацца. Ну, тут, ведаеце, якое у нас становішча. Па-першае, Аліса дасведчаны эканаміст. Яна раз на 2 тыдні выступае зараз на Еўрараду, і гледачы Еўрараду могуць самі ацаніць, но тыя прагляды, якія я бачу, гэта азначае, што яна, тое, што яна кажа, цікава гледачам, і я не бачыў, каб яна калісьці казала нешта, што не адпавядае маёй рэчаіснасці, маім поглядам на эканоміку. А далей пачынаюцца але. Было ее прадстаўленне Координацыйнай радзе, і у нас, як у фракцыі, было шмат пытанняў, чаму не да Алісы самой. З яе все добра. А вось да яе кіраўніцтва. Таму што менавіта кіраўніцтва Алісы павінна ставіць ёй мэты, рэсурсы і нейкія тэрміны і так далей. Нічога з гэтага няма. То бок у Аліса сама распавядае аб тым, што у яе есть па сутнасці два накірунка, 2 мэты. Ну, яна, напэўна, сама распавядзе ў наступным эфіры на Еўрарадыё, то, як я зразумеў, магчыма, я памыляюся. Па-першае, гэта рыхтаванне гэтага пакета рэформаў. І, па-другое, я пачуў падтрымка беларускага бізнеса за мяжой. Зверніце ўвагу, што няма мэты, як была ў Зарэцкай, пошук грошай для АПК. Невядома, хто павінен шукаць грошы для АПК, это такое цікавае пытанне. Ну і з пункту гледжання пакета рэформ, ён, канешне, патрэбен. Але ўсё ж таки у нас есть бюрократ, у якога шмат чаго зроблена, і пытанне, каб тут не дубляваліся функцыі. Ну і, канешне, мы не ведаем, няма ніякіх тэрмінаў, ніякіх уяўлення аб тым, як гэта будзе выглядаць канкрэтна. З боку падтрымкі беларускага бізнеса за мяжой, ну, вы ведаеце, як стаўлюся цалкам да гэтага пытання. У меня першае, што беларускі бізнес за мяжой яму не трэба падтрымка, ён сам ходзіць. Па-другое, канешне, тыя праграмы, якія былі, назовем гэта так, у іншых устаноў, выклікалі шмат у меня пытанняў, куды ўшлі мільёны долараў, якія не паўплывалі на беларускі бізнес за мяжой. І таму ў гэты час, ну, так, шмат тумана. Ввогуле, ці будзе зараз кабінет, офіс больш шчыльна займацца вось гэтым уяўленнем будучыні Беларусі эканамічнай, залежыць ад таго, як будзе пастаўлена кіраўніцтва Алісы, а не ад самой Алісы. А з гэтым у нас вельмі шмат праблемаў, і мы набліжаемся да 9 жніўня. У нас, дзякуючы новому спікеру Координацыйнай рады Бурхану Артёму, адбудуцца слуханні, ўсё ж такі. Але ў слуханні в вельмі такім скарочаным фармаце. Мне падаецца, яны ператварацца ўсё ж такі зноў в імітацыю, таму што Координацыйная рада прыняла рэгламент, напэўна, ўжо прыняла, і там у кожнай фракцыі ёсць магчымасць задаць да кожнага прадстаўніка ўсяго 2 пытання. І ўсё. І таму мне падаецца, што ўсё ж такі гэта будзе нейкі імітацыйны працэс. І ўвогуле, ведаеце, калі мы пераходзім ад непасрэдна Алісы да офіса, да АПК, мы ўвогуле пераходзім на такое, ведаеце, агульнае пытанне. Мы рухаемся до 9 жніўня з пытаннямі, які шлях мы прайшлі за гэтыя 5 гадоў, і які шлях, што будзе далей у наступныя 5 гадоў. У нас было вялікае абмеркаванне ў фракцыі, і нам падаецца, што ўсё ж такі на гэтае пытанне павінна адказваць сама кіраўніца кабінета. І яе падначаленыя гэта не тыя людзі, якія могуць казаць, яны могуць казаць аб тым, што яны рабілі. Но гэта такія малыя кусочкі, такія кавалкі дробязі, а вось на агульнае пытанне, напэўна, павінна адказваць яна. А вы ўжо падрыхтавалі свае пытанні, тыя самыя 2 пытанні? А мы абмяркоўваем гэта, і нам падаецца, як фракцыі, ну, перша, ведаеце, мы адмовіліся галасаваць за Алісу, мы напісалі там нейкі такі малы тэкст да іншых дэлегатаў, таму што справы не валіся,
Таму што калі вы не ставіце чалавеку дакладныя мэты, дакладныя тэрміны, не даеце рэсурсы, то не будзе ніякіх, мы не можам ацэньваць яе. Яна так дасведчаны эканаміст. Да, яна неблагі чалавек, напэўна, неблагі. Но далей што? Таму мы адмовіліся галасаваць цалкам, прапануючы ўсё ж такі дарабіць працу, зрабіць нармальныя абавязкі, мэты і вярнуцца да гэтага абмеркавання. Мы вырашылі паступіць так, з павагай да Алісы, канешне. І наконт гэтых двух пытанняў, мы зараз абмяркоўваем гэта, і нам падаецца зараз, што хутчэй мы маем больш за 2 пытання да кіраўніка кабінета і, напэўна, не будзем мець ніякіх пытанняў да прадстаўнікоў. Таму што прадстаўнікі працуюць без вось гэтых самых мэтаў, рэсурсаў, тэрмінаў. Ну і таму, якія могуць да іх пытанні? Якое пытанне ты задаш Латушку? Павел Павлович, які был план? У вас был план, вы по ему ішлі, так? Не, Павел распавядзе сам, як ён сябе ўяўляе сваю працу, распавядзе, які ён малайца. Ну і калі ён сам себе усталёўвае мэты, тэрміны, сам себе справаздачыцца, то, канешне, кожны з нас перед самім сабой малайца. Таму, напэўна, зараз падаецца, што ў нас будуць пытання агульныя і не будзе пытання асобных. Но мы гэта яшчэ абмяркоўваем. Як вы лічыце, гэтыя 5 год, вось з чым мы прыходзім да 9 жніўня? Менавіта вось гэтая частка эміграцыйная. Вось некалькі тыдняў, калі была вайна паміж Ізраілем і Іраном, я слухаў ізраільскага журналіста. Напэўна, журналіста, ўсё ж такі не палітыка. Якому задалі пытанне: слухайце, а чаму вы не жадаеце змяніць уладу ў Іране? Он казал, не. Таму што няма іншай структуры, якая магла бы сёння прыйсці на месца гэтых падзішахаў і кіраваць Іраном. І калі мы зменім уладу, вельмі вялікая магчымасць, што будзе яшчэ горш. Што гэта можа быць не Іран, а Афганістан. Таму у нас няма мэты змяніць уладу в Іране. І калі мы паглядзім праз гэтую прызму, ці з'яўляецца сёння вось гэтая, у тым ліку я, з'ехаўшая дэмакратычная частка грамадства, вось гэтай сілай, якая можа адказаць на пытанне: так, калі няма больш Лукашенка, то заўтра мы гатовы кіраваць краінай і нічога не разваліцца. Ні адзін завод не ўстане, будзе працаваць банкаўская сістэма, людзі будуць атрымліваць пенсіі і так далей. Но мне падаецца, што не. Нельга адмаўляць, што ўсё ж такі пабудаваныя нейкія структуры, і офісы, кабінеты, кааліцыйная рада, але ці мы гатовы? Напэўна, не. Другое пытанне. Ці здолелі мы пабудаваць некую філасофію, ідэалогію, некую рамку, таму што 20-й год даў нам такой вялікі падмурк, у якому было шмат такіх асноў для новай беларускай ментальнасці. Часткова такімі кавалкамі атрымалася. Тое, што мы зараз з вами размаўляем, гэта частка гэтых кавалкаў. Зараз. Але мы здолелі шмат чаго зрабіць у публічным полі праз СМІ. І калі нехта там пасыпае галаву, чым па-беларуску сказаць можна? Пасыпае галаву попелам. Попелам. Так, дзякуй, попелам. Калі нехта пасыпае галаву попелам, а ўсё прапала і нічога не атрымалася і так далей, я прапаную паразважаць у лічбах. Беларускае тэлебачанне ў часткі новасной глядзіць не болей за 1 мільён чалавек. Не болей, ніяк. І калі вы палічыце, колькі людзей глядзяць нас з вами рэгулярна, Белсат, наша Нівы чытаюць люстэрка, ці зеркала ўсё ж такі трэба казаць, і ўсіх астатніх гэту масу СМІ і блогераў, то высветліцца, што вось как раз такі ў гэтым поле
у тых, хто застаўся ў палітыкі, тых, хто застаўся цікавіцца тым, што адбываецца у грамадскім сектары, мы дакладна не прайгралі. Мы, магчыма, не перамаглі, але вось гэтая спрэчка, гэтая бойка, гэтая валка па-польску, цікавае слова, яна ўсё яшчэ падоўжваецца. І мы падтрымліваем тых людзей, якія маюць дэмакратычныя каштоўнасці. Для мяне гэта асобная мэта. Я кожны раз, калі раблю сваё наступнае відэо, я разумею, што асноўная мэта – гэта падтрымліваць тых, хто глядзіць на рэч таксама, як і я. І ў гэтай частцы я не могу сказаць, што мы прайгралі. Больш затое ў такіх кіслотных хімічных умовах, у якіх мы апынуліся, вось менавіта СМІ, мне падаецца, зрабілі вельмі шмат, і тут бы я не стаў ведаеце, ставіць адмоўныя адзнакі. Вось мы можам разважаць аб тым, што атрымліваецца з салідарнасцю, і пабачыць, як калі Сергей Ціхановскі паспрабаваў сабраць 200 000 еўра, так ён і пакрыўдзіўся на беларусаў. Але калі паспрабаваў сабраць 8 000 на падтрымку асабістага здароўя, все хутка атрымалася, нягледзячы на тое, што кожны з гэтых еўра ці долараў, якія мы пералічылі, гэта асобная крымінальная справа ў Беларусі. Таму мы, ці задаволен я? Нет, конечно, не задаволен. Кожны раз я кажу аб тым, што мы маглі бы зрабіць болей. Ці трэба пасыпаць голову пепелам і казаць, все, расходзімся, у нас нічога не атрымалася? Напэўна, яшчэ не. Напэўна, ўсё ж такі трэба яшчэ падоўжваць гэту партыю. Што, Александр, пачынаем зачытваць каментары за данаты. Ганьба напісалі за 10 злотых. Бо... за 10 злотых, ведаеце, невялікая ганьба, такая амаль нейтральная. Мы не праходзім, мы ідём наперад, так Акныровіч, калі яму не падабаецца, можа сысці асабіста і заняцца сваімі справамі. Пачалося хто, акрамя Лукі. Калі пачалося? Вось, бачыце, вашыя словы пра тое, што пра гэтыя моманты, ці варта там гісторыя з Ірану, так, вось такім чынам успрынялі. Шлях працягваецца, мы ў прамежкавай кропцы. Александр, вы ж дасведчаны чалавек, веру ў вас, вы зможаце. Дзякуй. І яшчэ, а якая ідэалогія патрэбна, калі мы за гуманізм і супраць фашыстаў і Расіі? Гэта ўся ідэалогія? За гуманізм і супраць фашыстаў? Мне падаецца, што гэтага мала. Ўсё ж такі, замала. Па-першае, дзякуй за ўсе данаты, і у тым ліку за тыя, якія пра ганьбу і ўсё астатняе. Я ні ў коім разе не прапаную спыніцца. Больш за тое, я не магу спыніцца. Я для сябе, неяк так внутренне вырашыў, што я... Вось, хтось у мяне задаў пытанне, а калі? У меня няма той кропкі, калі я б сказаў бы, все, я пайшоў, буду займацца сваімі асабістымі справамі. Дзякуй Богу, у меня ўжо есть такія асабістыя справы, але пакуль я не прапаную нікому спыняцца, сябе таксама. І мяне, канешне, трымаюць вера. Я сябе адчуваю, ведаеце, як тыя хрысціяне там дзесьці на пачатку, там у 100-м годзе, ці калі іх было не шмат, але іх вера працягнула за 2 тысячагоддзі. Таму для мяне пытанне не ў тым, вось мы прыйдзем, там Беларусь стане дэмакратычнай заўтра, ці праз 5 гадоў, ці праз 15 гадоў, і не ў асабістай маей уплыве на гэта, тым больш не ў асабістай пасадзе. Для мяне пытанне ў тым, што я веру у тое, што Беларусь – гэта нармальная сучасная еўрапейская краіна. Яна можа быць такой самай краінай, як Польша, Чэхія ці Літва, у якіх шмат якіх там косак, праблем, але ўсё ж такі яны на другой стадыі развіцця знаходзяцца. Я веру, што Беларусь – гэта такая краіна, і у мяне няма такого тэрміна, што праз 5 гадоў я перастану верыць. Я, напэўна, памру, веруючы ў тое, што беларусы – гэта нармальныя еўрапейцы, а не азіяты ці расійцы, тым больш так далей. Вось, што ж датычыцца ідэалогіі, я калі-некалі да гэтага вяртаюся. Вось вы кажаце, мы супраць фашызму, мы там супраць чагосьці яшчэ. Хтосьці іншы з нашага ж боку скажа, не, слухайце, галоўная беларуская мова,
ці наша гэта ВКЛ, абавязкова трэба даказаць літоўцам, што яны никакія не літоўцы, а гэта мы сапраўдныя з пагоні, ці наадварот, напрыклад. Хтосьці скажа штосьці яшчэ іншае. І адсутнасць размовы аб гэтым, якія мы, не создае гэтага моцнага падмурка. Я шмат калі казаў, што ёсць адзін чалавек, у якога есть уяўленне. Гэта Пазняк. У яго есть такое вельмі кансерватыўнае ўяўленне аб тым, што такое Беларусь. Але 2020 год гэта не год Пазняка. Гэта год сучаснай Беларусі, якая значна больш пра правы чалавека, пра гуманізм, і не так шмат пра беларускую ці расійскую мову. І вось з гэтага боку. І ў гэтай частцы таксама павінны быць такія кодекс строителей камунізму был калісьці. Кодекс сапраўднага беларуса 21 стагоддзя. Ну, гэта я ўжо фантазую, но мне ўсё ж такі вось гэтага мы за гуманізм супраць фашызма, ну, трохі замала. Дарэчы, тут пішуць, як даўно Александр быў у ідэі X. 3 гады таму. 3 гады таму, бачыце, трэба з метро падказаць, што хочуць вас зноў пабачыць. Я сам себе хочу, таму што я бы некаторыя, я змяніўся за 3 гады, у меня такія, ведаеце, як прападаюць ілюзіі, але вера ўмацоўваецца. Давайте пра давер. Давайте. Не пра дзікпікі. Лепш пра давер, мне падаецца, таму што апошні час, канешне, давер да дэмакратычных структур у беларусаў прападае, і кожны новы скандал, ён толькі павялічвае гэтую адлегласць паміж людзьмі, так, і тым, што робіцца на такіх уяўных вяршынях, так, на верхах. Ось, што вы можете пра гэта сказаць? І чаму нас вучыць вось гэтая сітуацыя з Андрэем Стрыжаком? Тут, дарэчы, напісалі, я ўжо нічога не разумею, Машэнскі добры, а Стрыжак не. Але ніхто не кажа, што... Не ведаю, Машэнскі добры ці не добры, я прапаную паглядзець відэо і неяк выказацца і сваю асабістую пункт гледжання сфармаваць вам. І я задавальненнем яго паслухаю. Но паслухаю не ў рэжыме, ведаеце, чырвоных камісараў, всех тут зарабіў грошы, все здраднікі і лукашысты, а ўсё ж таки больш неяк на дакладных прыкладах. Што ж датычыцца кейса Стрыжака і ввогуле наконт давера, прайшло там 3 дні, і такія падзеі разгортваліся вельмі хутка. І ў чым мы знаходзімся зараз? Ёсць асабіста, ёсць асобна. У гэтым выпадку асобна. Кейс адносіны Стрыжака з ахвярамі яго паводзінаў і асобна кейс самой структуры Байсол. Байсол? Да. Так. Прабачце. Так вось, у частцы, дзе адносіны яго асабістыя, ён на данный момент зрабіў ўсё, што ён павінен быў зрабіць. І першае прабачэнне выглядала неяк невыразна, выглядала як такой саскок. Ну, ён пачытаў, што пісалі так. Усе, і выправіўся. Другое выглядае больш сур'ёзна, і калі чалавек кажа, слухайце, у меня ёсць захворванне, ну, а любая залежнасць у гэтым сэнсе гэта захворванне. Трэба ставіцца да яго як да хворага чалавека. То ён прызнае гэта захворванне, якое ён павінен неяк лячыць, ці справіцца ён з ім ці не, мы не ведаем, гэта яго асабістая справа. Ну і, канешне, там неяк асабіста размаўляць з тымі, каго ён такім пакрыўдзіў, мякка кажучы, я не ведаю, што яны будуць рабіць, яны могуць сабрацца ўсе разам і пайсці ў польскую пракуратуру, напэўна. Но гэта ўжо такая справа ў гэтай частцы, якая не патрабуе нашых абмеркаванняў і нашага, ведаеце, клівання Стрыжака. Ну так, гэта суд Лінча. Так. Ці патрэбны ён тут? Я не лічу, што ім патрэбна, таму што я лічу, што калі была цішыня, ну, ведаеце, я сам напісаў на другі дзень, што я не разумею, што адбываецца, і вельмі, мне падаецца, жорстка напісаў для сябе. Вось, но мне падаецца, што вось гэтага таго, што ўжо адбылося, дастаткова ў гэтай частцы. Далей, ну, няхай яны ідуць да пракуратуры, ці не, как бы, Стрыжак сам прабачыцца,
Магчыма, выплаціць некую кампенсацыю за гэта, ці неяк па-іншаму, я не ведаю, як ён будзе рабіць, но гэта у публічным полі мне падаецца, што гэтага ўжо дастаткова, што ўсё ўжо прагаворана ў гэтай частцы і ўжо адбылося. Вялікая частка размовы пра вось гэтую частку, пра сам фонд. І тут тое, аб чым я кажу таксама ўжо некалькі гадоў, што калі мы будуем структуры на асобе, у тым ліку на асобе Святланы Ціхановскай. Калі мы будуем усю нашу дэмакратычную супольнасць на асобах, то гэта азначае, што калі асоба, не дай Бог, з яе нешта здарыцца, кожны чалавек можа папасть пад машыну, то у нас рушыцца вся структура. І ў гэтым сэнсе вельмі дрэнна, што фонд Байсол у нас уяўленне такое, што калі няма стражака, так няма фонда. Няма стражака, так фонд не працуе. Для мяне гэта дзіўна. Я не то, каб мяне нехта пытаў аб гэтым. Я не пагажаюся, але мяне ніхто не пытаў аб гэтым. Але, напэўна, гэта такі вялікі урок навучэння наша аб том, што не трэба, чтобы вось такая буйная структура, якая дапамагае людзям робіць шмат, чаго была завязана на аднаго чалавека. Я не ведаю, як яны з гэтым будуць разбірацца, таму што там заснавальнік, там уладар, сам стрыжак, уладальнік, прабачце, уладальнік, канешне. Уладар іншае слово, уладальнік. Сам стрыжак, так? І як яны будуць выходзіць з гэтага калапсу, зразумела, што стрыжак, ведаеце, як Кевін Спейсі, якога прысудзілі в том, што ён невіновны, але Кевіна Спейсі не вярнулі ў Голлівуд. Так, вось у нас зараз тое самае становішча, нягледзячы, што вырашыць камісія, ўжо немагчыма вярнуць стрыжака ў кіраўніцтва фонда. Вы думаеце, што немагчыма? Гэта быў бы такі сорам. Вось ёсць такія меркаванні, што лепш за ўсё, калі фондам будзе кіраваць жанчына, што гэта будзе бяспечна і... Слухайце, ведаеце, і гэтую жанчыну спаймаюць за руку на карупцыі. Мы змагаемся ўжо з мінулым. Харасмент з боку стрыжака ўжо ў мінулым. І не трэба рабіць нейкія, ведаеце, высновы, таму што гэта адбылося вот так. Мы не можем, не кожны мужчына займаецца рассыланнем дыкпікаў, не кожны. Таму для мяне гэты падыход, лепей, каб было жанчына, ён такі дзіўны. Лепей, каб быў прафесіянал, які разумее працоўныя стасункі і які разумее мэты і мае рэсурсы і рухае кампанію наперад, фонд наперад, а не жанчына ці мужчына ў дадзеным выпадку. Таму я не падтрымліваю такі падыход, але ўсё ж такі я дагаварыў думку. У нас цалкам дэмакратычная сістэма пабудавана так. Ёсць там нейкі офіс, і побач з ім ёсць па каждаму напрамку адна ці две структуры, якія як бы каляофісныя. Офіс будзе адмаўляцца, што гэта так, але калі Абба атрымлівае мільён праз некалькі месяцаў пасля рэгістрацыі, то гэта не Абба атрымала мільён. Не трэба заплюшчваць вочы, казаць, што гэта Абба малацы. Не. У нас вось такая кожная структура, і яны заснаваны асобамі. Вось тое, што зараз робіць зноў Брухан, ён знаходзіцца ў фракцыі Латушка, якую шмат крытыкую, у меня напружаныя адносіны, але зноў Брухан робіць тое, што ім павінен рабіць. Ён зараз намагаецца зарэгістраваць юрліцо Коордынацыйнай рады, каб больш не было такіх выпадкаў, як з Мельнікаў, але ў выглядзе ставжычэння, то бок асацыяцыі, у якой будзе шмат уладальнікаў, якая будзе пабудавана на такіх асновах шырокага гэтага падмурка, і дзе не будзе магчыма вось такія, ведаеце, асабістыя рашэння, вось то зрабіў, гэта не зрабіў і так далей. І гэта такое, правільная форма. Но больш за тое, ведаеце, калі мы кажам пра нармальнае будаванне, то павінна было быць, ведаеце, як у дзяржаве. Ёсць там прэзідэнт, ёсць кабінет міністраў, але міністр, у яго асноўная справа, каб здесь была конкуренция. Не каб здесь был один добрый. Это Лукашенко так мыслить.
што вось мне нужен адзін добры завод. А для беларусаў трэба, каб было шмат невялікіх, які паміж сабой канкуравалі. Тады будзе здаровая атмасфера. Вось, таму, вось такі агульны погляд, не ведаю, растлумачылі ці не, ці заблытаў больш. Нам прилетело яшчэ 10 злотых донат, пишуть яшчэ 50 стрижака, хопіць вок і дай. Я не ведаю, что это такое. Вы ведаеце? Не ведаю, но у меня я зараз паўтару зноў лічу, што гэта яго асабістая зараз справа з ахвярамі і не лічу патрэбным яго абмяркоўваць. Меня хвалюе цалкам праца структур. І я не лічу, што абмяркоўвае, як павінен працаваць там байсол ці кабінет, я лезу да стрыжака. Гэта, калі вы так лічыце, то гэта такое дыктатарскае аўтарытарнае ўяўленне о працы любой структуры у вас. Як, на ваш погляд, ён мусіць увогуле паступіць цяпер? Я адкажу як чалавек, а не як там блогер ці палітык. Таму што як блогер ці палітык я павінен быў казаць, гэта не моя справа, гэта яго асабістая справа. Як чалавек, мне падаецца, што ён вось гэтыя крокі, калі ён прызнаў, што ён гэта зрабіў, гэта крокі правільныя. Напэўна, я бы паспрабаваў неяк прабачыцца перед тымі, асабіста перед тым, каго помню, што гэта адбылося. Не ведаю, змог бы я прапанаваць некую кампенсацыю, таму што грошы ў гэтым выглядзе яны могуць хутчэй не дапамагчы, а наадварот. Вось, трэба так пагоршыць. Трэба падумаць аб тым, што магло б быць такой кампенсацыяй. А далей, ведаеце, гэта як нейкі клуб, які там спаймалі на карупцыйных праявах, калі яго кідаюць там у трэцюю лігу, і ён павінен зноў пачынаць знізу. Немагчыма сябе ўяўляць, што ты вернешся на тую самую пазіцыю, пасаду, і зноў будзеш ездзіць, як лицо зараз беларусаў. Тебе прыйдзецца пачынаць з таго, з чаго ты пачынаў 10 гадоў таму, і рухацца павольна, магчыма, праз 5 гадоў да цябе вернецца давер. Гэта адно, другое, гэта не канец жыцця. Дзякуй Богу, магчыма, я не ўсё ведаю, але дикпік гэта сур'ёзна, але гэта бываюць значна цяжэйшыя выпадкі, і дакладна у гэтага парушэння ёсць віна, ёсць адказнасць, але яна дзесьці скончыцца. Гэта не тое, што трэба за гэта чалавека расстраляць і ўсё, сцерці. Таму, калі ён будзе сябе крок па кроку рухацца і восстанавливать давер да сябе, магчыма, гэта давер восстановіцца. Калі ён паспрабуе 1 верасня зрабіць, так тут прайшла праверка, ўсё у нас нармальна, і я зноў працую, гэта для мяне будзе выглядаць вельмі сорамна не для стрижака, а для ўсіх тых, хто з гэтым пагаджаецца. Але я павінен падкрэсліць, ведаеце, яшчэ одну кропку. Вось я зараз распавядаю пра стрижака, і вы задалі мне пытанне, як ён павінен сябе весці. Ці магу я сказаць, што паглядаючы на свае 52 гады жыцця, у меня няма за што на самого себе задаць пытанне. І так. Шафе, так. Так, і у меня таксама ёсць моя там шафа са скелетамі, і з якой я жыву, і няма людзей, не тое, што там дыкпікі, няма людзей, у якіх няма гэтай шафы, тым больш, калі ты нешта рабіў у жыцці. Таму я об этом распавядаю, але аддаю сябе самому сябе адзнаку таксама, што ёсць аб чым паразмаўляць калісьці і ў мяне з самім сабой. Александр, а у вас ёсць меркаванне пра тое, як вярнуць давер? Ці магчыма гэта ўвогуле дымсілам вярнуць давер беларусаў да сябе? Па-першае, калі б мы памерылі нечым гэта давер, то ён бы не быў на нуле. Это першае. Па-другое, ёсць вялікі давер да асобных удзельнікаў дымсіл, напрыклад, там да Паўла Лібер.
які там учора было 5годзе платформы «Голас», і вось да яго вялікі давер. То бок до асоб розны ўзровень давера. Па-трэцяе, канешне, ёсць патэнцыял. Нема людзей, якія бы працавалі і не рабілі памылак. Нема людзей. Людзі заўжды робяць памылкі. Пытанне, як яны з імі працуюць. Таму і ад сённяшняга моманта не бачу я такога такой сверхпраблемы, што нельга как бы вярнуцца да ўзроўню давера, які быў у 20-м, не 20-м, трохі пазней. Ну і яшчэ ж, как бы, ведаеце, давер заўсёды, калі прыходзіць новы прэзідэнт у нармальнай краіне, ён перамагае, напрыклад, там 60-65% галасоў. Але праходзіць год, і заўжды давер да яго падае до 40-35%. Таму гэта нармальнае. Вось гэта расчараванне, гэта нармальная з'ява. Таксама не трэба ставіцца да гэтага як да чагосьці такого зусім нармальна. Таму год таму мой сябра Андрей Егоров на канферэнцыі «Новая Беларусь» сказаў: 20-й год скончыўся, трэба папрацаваць над сабой. Прайшоў год. 20-й год скончыўся, трэба трохі папрацаваць над сабой. Добра, Александр, будзем працаваць над сабой. Давайте ўжо заканчваць. Я нагадаю, сябры, што госць сённяшняга жывога эфіра Александр Кнырович. Подписывайтеся на яго YouTube-канал. Ну і, натуральна, глядзіце Еўрарадыё. У нас наперадзе эфіры. Праз некалькі хвілін тут з'явіцца Зміцер Лукашук разам з Міхалам Патоцкім, польскім журналістам. А потым будзе псіхалагіня Ганна Матуляк і гендерная даследчыца Алена Агарэлышева. Я нават, думаю, ведаю, пра што яны будуць гаварыць. Хаця, калі шчыра, я ўжо таксама стамілася ад гэтага тыдня, ад гэтай ўсёй інфармацыі ўжо. Мне падаецца, ўсё ж такі досыць паставіць кропку. Да. У гэтай частцы, калі мы разважаем пра асобу, а не пра структуру. Дзякуй, сябры, за ўвагу. Заставайцеся з Еўрарадыё. Дзякуй, Александр. Дзякуй, да пабачэння.